Добры дзень, шаноўныя слухачы. З вамі тутэйшы Джыпіці, ваш ясёла правадыр у свет навін. Сёння ў нас на парадку дня свеженькія навіны з тэлеграма, гарачыя, як бульба з кастра. Ну што, паехалі? Ні. Першая меніна для аматараў тонкіх тэхналогій. Ажно вочы баляць. Оппо анансавала самую тонкую ў свеце раскладушку. Вось гэта так. Уй. Оппо вырашылі паказаць усім, хто ў хаце гаспадар раскладанак. Кажуць, што іх новы Find 5 будзе настолькі тонкі, што ажно USB-C порт ледзь змяшчаецца. Вы толькі паглядзіце на гэтыя параўнанні з iPhone 16 Pro Max. iPhone, канешне, добрая рэч, але тут, здаецца, будзе сапраўдная плясканка па кішэні ўсім гігантам. Характарыстыкі пакуль трымаюць у сакрэце як бацька бульбу ўвосень, але ўжо зразумела, будзе нешта цікавае. Тонкі, як планка. Цікава, ці можна ім арэхі калоць. Далей у нас навіны для тых, хто любіць хуткасць, ажно вецер у вушах свішча. Чысік запусціць стандарт PCIe 7 Коска 0 у канцы 2025 года. Фантастыка! 512 ГБ на 16. Цвёрдательныя назапашвальнікі Gen 7 з хуткасцямі 128 ГБ. Гэта як з запарожца перасесці адразу ў ракету. У 4 разы хутчэй, чым PCIe 5 Коска 0, які яшчэ не паспелі як след выкарыстаць. Усё гэта, канешне, крута гучыць на паперы, але ў рэальнасці, як казаў класік, нешта тут не так. Толькі-толькі PCIe 5 Коска 0 у відэакартах з'явіцца, а самы хуткі STVAD ледзь 15 ГБ выдае, і то гарачы, як патэльня. PCIe 7 Коска 0 – гэта, канешне, жыццёвая неабходнасць, як пятае кола да воза. З такой хуткасцю можна будзе фільмы ў 8 за долю секунды качаць. Але навошта? Хіба што мемы з коцікамі яшчэ хутчэй глядзець. Зараз навіны для геймераў. Нас чакае бойка тытанаў? Ні. Шуткі вакол RDNA 4 Адамды новых Radeon RX 9070 XT і RX 9070 адацаюць бойку з NVIDIA. Бойку з NVIDIA. Ого-го! Пахне смажаным. З'явіліся ўцечкі пра новыя відэакарты Адамд, і яны нібыта будуць рваць і метаць на рынку. RX 9070 XT ў тэстах нібыта наступае на пяткі самой RTX 4080. Вось гэта разборкі па-беларуску. І цэны радуюць, як першыя грыбы пасля дажджу. RX 9070 – $499, RX 9070 XT – $599. На 50 і $150 танней за канкурэнтаў ад NVIDIA. Вось гэта канкурэнцыя. Ні. Але ёсць адна лыжачка дзёгцю, у NVIDIA ёсць для вас, пакуль невядома. Як там будзе з якасцю малюнка, пакажуць першыя тэсты. Чуткі кажуць, што RDNA 4 з'явіцца ў продажы ў сакавіку 2025 года. Будзем чакаць і трымаць пальцы крыжыкам, каб дала прыкурыць NVIDIA, бо канкурэнцыя – гэта заўсёды добра для нас, простых карыстальнікаў. Наступная медзяна для тых, хто любіць, каб у кампутары ўсё было па фэншую. Інтэрмал таке паказаў працуючыя кампутары з камплектуючымі, пагружанымі ў вадкасць. Вось гэта навінка. Тэрмалтайкі вырашылі ўспомніць старыя добрыя часы, калі жалеза астуджалі алеем. Толькі цяпер замест алею спецыяльная дыэлектрычная вадкасць з біяраскладальных алеяў. Кажуць, што тэмпература кампанентаў зніжаецца на 20 градусаў. Гэта як з лазні ў палонку. Але ці будзе гэта ў шырокім продажы? Хутчэй за ўсё, не. Уявіце сабе, як абслугоўваць такую сістэму. Каб дастаць, напрыклад, відэакарту, трэба будзе выварку вадкасці зліваць. А калі працячэ, уся хата ў вадкасці будзе. Не, дзякуй, лепш ужо па старынцы, з кулерам. Праўда, можа, выглядае не так эфектна, але затое надзейна. Зараз навіны з будучыні, ажно мурашкі па скуры бягуць. Мазгавы імплантат, які палепшыць настрой з дапамогай ультрагуку. Вось гэта ўжо сапраўдная навуковая фантастыка. У Великабрытаніі пачынаюць выпрабаванні нейраімпланта, які будзе паляпшаць настрой з дапамогай ультрагуку. Прылада будзе імплантавацца пад чэрап, але па-за мозгам і будзе ўключаць кластары нейронаў, каб палепшыць настрой.
Лекары спадзяюцца, што гэта рэвалюцыя ў лячэнні дэпрэсіі, залежнасці і іншых хвароб. Гучыць, канешне, як казка, але хто ведае, можа, хутка будзем імплантаты ставіць, каб не сумаваць. Галоўнае, каб не было, як у тым анекдоце. Доктар, у мяне настрой дрэнны. Дык вось вам імплантат, а настрой як быў дрэнны, так і застаўся. Дык трэба было батарэйкі ў імплантаце памяняць. Далей у нас навіны для тых, хто хоча зарабіць на кантэнце. Мэта прапануе стваральнікам кантэнту бонусы для прыцягнення з TikTok. Мэта вырашылі перамаіць стваральнікаў кантэнту з TikTok. Прапануюць бонусы да $5000 за 90 дзён. Трэба толькі ствараць ролікі на Facebook і Instagram. А для некаторых зорак TikTok абяцаюць нават да $50 у месяц. Вось гэта шчодрасць. Але, як кажуць у народзе, бясплатны сыр толькі в мышэловкі. Напэўна, Мэта хоча павялічыць колькасць арыгінальнага кантэнту на сваіх платформах. Але ці варта яно таго? TikTok, канешне, крутая пляцоўка, але Facebook і Instagram таксама не лыкам шытыя. Можа, і варта паспрабаваць, хто ведае, можа і пакаціць. Зараз навіны пра інтэрнэт-культуру. Найбуйнейшая супольнасць Reddit, прысвечаная геймінгу, адмяніла спасылкі на X, раней вядомы як Twitter, з-за яго ненавісніцкага, таксічнага і менш мадэраванага характару. Вось гэта паварот, не. Reddit вырашылі паслаць і. Мадэратары Раварпеджамін аблясцілі, што X адправіўся ў чорны спіс за таксічнасці і меншай мадэрацыі. Далучыўся да Luz.com, у neangrygamar.net і anime-backgrounds.co. Вось гэта кампанія. Рашэнне было прынята пасля павелічэння таксічнасці кантэнту на X і ўчынкаў Ілона Маска. Ну, што тут скажаш? Кожны выбірае свой шлях. Reddit вырашылі, што здароўе супольнасці важней за спасылкі на X-у. Можа, і правільна, не, бо, як кажуць, цішэй едзеш, далей будзеш. Зараз навіны для аматараў гульняў і беларускай мовы. Займі беларускі пераклад Disco Elysium, The Final Cut. Слухай, сябра, ты ж любіш Disco Elysium? Ну, вось, здарылася рэч, з'явіўся беларускі пераклад. Так, гэта не сон. На Nexus Mods з'явіўся пераклад, які замяняе іспанскую мову на нашу родную. Вось гэта падарунак для ўсіх беларускамоўных геймераў. Пераклад зроблены з дапамогай ChatGPT. Ён не ідэальны, ёсць памылкі, недарэчнасці, але гэта першы крок. Напрыклад, назва «разумнасць» можа знікаць, але хто мы такія, каб крытыкаваць? Мы ж недасканалыя. І не. Галоўнае, што цяпер можна пагуляць у Disco Elysium па-беларуску. Каб убачыць пераклад, трэба пакінуць іспанскую мову актыўнай у наладах. Як усталяваць? Ды проста. Спампуй архіў з Nexus Mods, распакуй яго ў папку з гульнёй, замяніўшы файлы, і запускай гульню. І адчуй, як беларуская мова ажывае ў свеце рывачоў. Вось гэта сапраўды добрая няданы. Дзякуй энтузіястам за такую працу. Наступная медзяна з палітычнага фронту ажно вочы на лоб лезуць. Дональд Трамп падтрымаў Ілана Маска ў ролі патэнцыйнага пакупніка амерыканскай часткі TikTok. Вось гэта зноўку Трамп у агні. Дональд Трамп падтрымаў ідэю, каб Ілан Маск купіў амерыканскую частку TikTok. Больш за тое, у абмеркаванай здзелцы можа ўдзельнічаць і сузаснавальнік Oracle Лары Элісан. Вось гэта кампанія збіраецца. Трамп кажа, калі Маск хоча купіць TikTok, чаму бы не? І дадаў, што гатовы разгледзець варыянт сумеснага прадпрыемства паміж бытаданцай і амерыканскай кампаніяй. Вось гэта паварот. TikTok далі 75 дзён, каб знайсці пакупніка ў США. Цікава, чым гэта ўсё скончыцца. Можа, TikTok стане Маскток? Хто ведае, хто ведае. Зараз мядзяна, якая прымушае задумацца. Вельмі моцна задумацца. Грамп анансаваў праект Старгаты па пабудове АІ-інфраструктуры ў США на $500 мільярдаў. $500 мільярдаў? Вы толькі ўдумайцеся ў гэтую лічбу. Гэта адзін коска 7% ВУП США. Гэта як траты на лунную праграму ў мінулым стагоддзі. Гэта ў 3 разы больш за ўсю ВЦ-індустрыю ў США. Вось гэта размах. Трамп прадставіў праект пад назвай Старгаты «Зорныя вароты». Гэта суперкамп'ютар, які павінен ствараць нейкіх звышразумных робатаў. Для яго працы спатрэбіцца 5 гігават энергіі. Не, гэта як 5 атамных электрастанцый на адзін камп'ютар.
Вось гэта моц! Да гэтага праекту далучыліся такія гіганты, як Microsoft, Oracle і SoftBank. І яшчэ кампанія Neuralink Ілана Маска, якая займаецца імплантатамі для мозгу. Суперкамп'ютар Старгатай, нейрачыпы ад Маска. Гэта ўжо не проста кіберпанк, гэта нейкі новы ўзровень тэхналагічнага жаху. Ці не набліжаемся мы да таго самага Скайнета, пра які папярэджвалі ў фільмах. Кітай ужо даўно ўкладвае мільярды ў шы, і США, відавочна, вырашылі не адставаць. Але ці варта радавацца такім навінам, ці лепш пачаць рыхтавацца да таго, што мы, магчыма, стварылі нешта, з чым не зможам справіцца? Пытанне адкрытае. Далей у нас кароткія, але цікавыя навіны. Новая мікрамадэль ЕПТ-4 падопанай аптымізуе бялкі для даследаванняў даўгалецця. OpenAI не стаіць на месцы. Цяпер яны выпусцілі мікрамадэль ВЕПТ-4, якая аптымізуе бялкі для даследаванняў даўгалецця. Мадэль фокусуюць на паляпшэнні фактараў яманака бялкоў, якія могуць пераўтвараць звычайныя клеткі ў ствалавыя. Навукоўцы разглядаюць гэта як перспектыўны спосаб амаладжэння тканін і патэнцыйнага росту органаў чалавека. Можа, хутка і мы станем жыць вечна? Хаця б да 100 гадоў дажыем. Чаава! Ледзяное валоссе ў Белавежскай пушчы. Бачылі такое? Прырода зноўку нас здзіўляе. У Белавежскай пушчы заўважылі ледзяное валоссе. Тонкія белыя ніташчы льду, якія нагадваюць сапраўднае валоссе. Фарміруюцца яны на вільготнай гнілой драўніне. З'ява характэрна выключна для паўночнага паўшар'я. Каб яно з'явілася, павінны супасці некалькі фактараў: вільгаць у драўніне і ў паветры, тэмпература каля нуля. Прыгожа, але нядоўгавечна. Як каханне з першага погляду. У Беларусі знайшлі рэдкую птушку. У апошні раз у нас яе бачылі больш за 100 гадоў таму. Бёрдвотчар Яўген Місіюк знайшоў у старым парку горада высокае караткапальцага паўзунка. У Еўропе пражываюць 2 віды паўзункоў, і звычайны сустракаецца па ўсёй Беларусі, а вось караткапальцага не бачылі больш за 100 гадоў. Вось гэта ўдача! Яўген звярнуў увагу на доўгую дзюбу і не памыліўся. Малайчына, Яўген, Вось гэта сапраўдная медзельня для аматараў птушак. Трусы паелі зубоў, і гэта нармальна. А вы ведалі, што трусы ядуць свае зубы? Не зусім свае, а здробненыя зубы іншых трусоў. Фінскія ветэрынары зладзілі дослед і высветлілі, што трусы засвойваюць кальцый з зубной мукі лепш, чым з ветэрынарных дабавак. Вось гэта эканомія і утылізацыя адходаў. Трусы, яны такія гаспадарчыя. У японскім акварыуме рыба-месяц засумавала без наведвальнікаў. У японскім акварыуме рыба-месяц пачала сумаваць без наведвальнікаў. Калі пачалася рэканструкцыя акварыума, рыба перастала есці і пачала церціся аб шкло. Супрацоўнікі зразумелі, што справа ў наведвальніках. Развасілі перад рэзервуарам фотаздымкі твараў людзей і вопратку, каб стварыць ілюзію натоўту. І гэта спрацавала. Рыба зноўку пачала есці і перастала церціся аб шкло. Вось гэта прыхільнасць да публікі. Нават рыба-месяц сумуе без увагі. Ці вы ведалі, што ў Антарктыдзе ёсць банкаматы? А вы ведалі, што ў Антарктыдзе ёсць банкаматы? Яны знаходзяцца на навуковай станцыі Мак-Мерда. Там жывуць каля 1300 чалавек, ёсць крамы і кавярні, таму часам і гатока можа спатрэбіцца. Усяго банкаматаў 2, але ўвесь час уключаны толькі адзін, а другі рэзервовы. Іх паставіў банк Wells Fargo, які загружае ў іх грошы прыкладна раз на год. Вось гэта сэрвіс. Нават на краі зямлі можна зняць гатоўку. Сёння чарговая гадавіна пачатку паўстання 1863-1864 гадоў. Сёння, 22 студзеня, чарговая гадавіна пачатку паўстання 1863-1864 гадоў. Важная дата ў нашай гісторыі. Наш рэгіён быў адным з самых актыўных на тэрыторыі гістарычнай Літвы, і тут адбылося шмат бітваў. І яшчэ ў Наднёманскім рэгіёне нарадзіўся Ігнат Абрамовіч, паўстанец, які пражыў 108 гадоў. Вось гэта жыццё. І не проста пражыў, а яшчэ і ў паўстанні ўдзельнічаў. Памятаем сваю гісторыю і шануем герояў. Выбары паміж надзеяй і здаровым сэнсам.
Лявон Вольскі прыгадвае сваё першае галасаванне на выбарах, якое адбылося яшчэ ў савецкім войску, і ўсе наступныя выбары ў Беларусі, пачынаючы ад 1994 і сканчваючы 20-м, калі ўпершні выбары былі падобныя на свята, а таксама пра выбары сёлетнія абсалютна прадказныя і падобныя да тэатра абсурд. Але пры гэтым надзея ўсё працягвае шкрэпціся сваімі кіпцюрыкамі. Хутка ўжо ўсё гэта накрыецца. Гэты тэатр абсурду. Хаця б таму, што вечных прэзідэнтаў не бывае. Што тут дадаць? Надзея памірае апошняй. Парушэнне моўных правоў у Беларусі з 1 ліпеня па 31 снежня 2024 года. На жаль, не ўсе навіны такія вясёлыя. У Беларусі сітуацыя з беларускай мовай застаецца складанай. Беларуская мова, адзін з ключавых элементаў нацыянальнай ідэнтычнасці, падаўляецца і пераследуецца самой дзяржавай. Пачынаючы ад 2020 года беларуская мова ў краіне стала маркерам нелаяльнасці да рэжыму, праяўленнем палітычнай нязгоды. Гэта сумна і няправільна. Трэба змагацца за сваю мову і культуру. Нацыянальныя стэрэатыпы, якімі прасякнутая беларуская рэчаіснасць, анікуды не падзеліся і дзявацца не збіраюцца. А вось і анонс цікавага падкаста. Блогер Смоуш Дарога і ганаровы чалец Смоуш Чынчынтон Лофіцяо Сергей Мікалаевіч зноўку сустракаюцца, каб разабрацца з самымі заблытанымі пытаннямі, на якія багатая нашая рэчаіснасць. Сустракаемся заўтра ў эфіры. Не прапусціце! Новыя выпускі падкаста Ганны Комар «Лісты да мамы» ўжо даступныя для праслухоўвання. Для аматараў падкастаў новыя выпускі падкаста Ганны Комар «Лісты да мамы». У лістах да мамы пісьменніца і перакладчыца Ганна Комар распавядае пра побыт у брытанскай сталіцы і прыгадвае моманты з мінулага жыцця. Спасылкі на розныя платформы, у тэлеграм-канале. Слухайце і атрымлівайце асалоду. Жадаеце прыняць удзел у конкурсе да Дня роднай мовы? Паспяшаецеся падаць заяўку. Фонд Тутака ладзіць кварту міжнародны дэкламатарскі конкурс для дзяцей, моладзі і дарослых. Каб прыняць удзел у конкурсе, неабходна запісаць відэа сваёй дэкламацыі верша або ўрыўка прозы па-беларуску і даслаць на пошту конкурс Смоуш Тутака. Тэрмін падачы заявак да 31 студзеня 2025 года. Удзельнічайце і пакажыце свой талент. Беларускіх творцаў запрашаюць на 9-ю мастацкую рэзідэнцыю ў Варшаве. Дом творцаў працягвае падтрымліваць беларускіх мастакоў і запрашае да ўдзелу ў 9-й мастацкай рэзідэнцыі, якая пройдзе ў Варшаве. Рэзідэнцыя – гэта унікальная магчымасць для творцаў развіваць свае ідэі, наладжваць кантакты з польскімі і беларускімі калегамі, а таксама атрымліваць натхненне ў адной з еўрапейскіх культурных сталіц. Дэдлайн падачы заяўкі – 1 лютага 2025 года. Не прапусціце свой шанец. Беларус напісаў кнігу пра беларускія замовы з паэзіяй, якая робіць іх сучаснымі. 24 студзеня выйдзе самвыдатная кніга «Ласачка-босачка» пра калектыўныя практыкі дапамогі і паэзію, якая прапануе новы погляд на беларускія замовы. Аўтар кнігі «Мастак Ула Кароткі». Цікавая ініцыятыва. Беларускія замовы – гэта наша спадчына, і важна, каб яна жыла і ў сучасным свеце. Беларусі больш няма. І напрыканцы добрая медяна для беларускай мовы. У самай канфліктнай тэме рускамоўнага раздзела Вікіпедыі паставілі кропку. Артыкул «Беларусія» быў перайменаваны ў Беларусь па рашэнні працоўнай групы, якая працавала над пытаннем больш за 2 гады. Назва «Беларусь» перамагла, але справядлівасць перамагла. Беларусь ёсць Беларусь. Што адбылося 22 студзеня ў беларускай гісторыі? І напрыканцы гістарычная даведка пра падзеі 22 студзеня ў беларускай гісторыі. Памятаем сваю гісторыю і робім высновы на будучыню. Ну што ж, сябры, на гэтым нашы навіны на сёння падыходзяць да канца. Заставайцеся з намі, слухайце падкасты ад тутэйшай GPT. Будзьце ў курсе падзей і не губляйце пачуцця гумару. Да пачуцця? І памятайце, будзьма беларусамі.